Наўрад ці хто будзе спрачацца, што сёння беларуская культура перажывае крызіс. Доказ таму, што яна датычыць меншай часткі беларускага грамадства. Зразумела, кожны амаль беларус трохі выпадкова з ёй судакранаецца, але ў яе кантэксце жыве нязначная меншасць беларусаў. Напрыклад, у дзяржаўных беларускіх бібліятэках сёння немагчыма знайсці кніжкі знакавых беларускіх творцаў, выданых пасля 1994 года. Быкова, Гілевіча, Бураўкіна, Барадуліна, Некляева і маладзейшых таксама Бахарэвіча, Горвата, Марціновіча і шмат каго іншых. Дык што такое сістэмны крызіс беларускай культуры? Калі ён пачаўся? Як развіваўся? У чым праяўляўся? Ці можна з яго выйсці, ці не запозна? Пагаворым пра ўсё гэта са спецыялістам-гісторыкам, прафесарам Сергеем Токцем. Сергей, калі пачаўся крызіс беларускай культуры? Ну, што датычыцца крызіса, то тут сапраўды, можна сказаць, гэта крызіс унікальны. Увогуле, крызіс – гэта пераходны перыяд. Нават само слова «крызіс» азначае зваротны пункт. У нас жа, калі мы кінем вокам гісторыка і пашукаем пачатак гэтага крызіса, то ўжо стагоддзі мы знаходзімся ў гэтым стане. І можна нават сказаць, што гэта крызіс як бы застылы, ці, як кажуць праграмісты, завіслы крызіс. У гэтым стане мы знаходзімся, можна сказаць, 400 гадоў. Калі можам гаварыць пра праблемы з беларускай мовай пачаліся? Ад Рэчы Паспалітай? Нават яшчэ, па сутнасці так. Васіля Цяпінскага прадмова, славутая да яго Евангелія на беларускай мове, утрымлівае такія радкі, што суайчыннікі адракаюцца ад беларускай мовы, даюць сваіх дзяцей у іншую навуку. Это 1570 год. У чым праяўляўся крызіс беларускай культуры ў Рэчы Паспалітай? У першую чаргу гэты крызіс праяўляўся ў тым, што перарываецца беларускае пісьменства. Перарываецца традыцыя беларускай літаратурнай мовы. Чаму? Чаму? Вось сапраўды даволі складанае пытанне, чаму эліты грамадства, в першую чаргу арыстакратыя, адмаўляюцца вучыць сваіх дзяцей народнай мове, а потым і ў штодзённым жыцці пераходзяць на польскую мову і пачынаюць на гэтай мове пісаць дзяржаўныя дакументы, а таксама і літаратурныя творы. Не маеш адказу на гэта пытанне? Не маю, і здаецца, у нашай гістарыяграфіі дакладнага адказу на гэтае пытанне няма. Чаму так здарылася? Розныя прычыны называюць, але чаму? І прымуса як бы не было, таму што была незалежная дзяржава, Вялікае княства Літоўскае. Всё ж такі мусіць праблема ў тым, што увайшлі у саюзную дзяржаву з Польшай, і гэта мела свае наступствы, сваю цану. Незалежная суверэнная дзяржава, всё ж такі гэта найлепей, і гэты прыклад з беларускай мовай, з беларускай культурай, напэўна, пераконвае ў гэтым. Вось была падзелена Рэч Паспаліта, прыйшла Расія. Як развівалася ці развівалася беларуская культура пад панаваннем расійскай імперыі? Па сутнасці, ўжо больш за стагоддзя адсутнічала літаратурная традыцыя. Расійская імперія ўвогуле не бачыла проста ні беларускай мовы, ні беларусаў як такіх. Расійская імперія лічыла, што жыхары Беларусі – гэта рускія, сапсаваныя польскім уплывам, і трэба проста іх вярнуць, як кажуць, у лона мацярынскай нацыі. Калі ж беларускі рух пачаў узнікаць, то імперія адразу яго ідэнтыфікавала як з'яву небяспечную і пачала замагацца. Польская інтрыга? Так, вельмі папулярнае вытлумачэнне, гэта як польская інтрыга. Але самае парадаксальнае, што менавіта ў такіх умовах, неспрыяльных у 19 стагоддзі, пачынаецца адраджэнне беларускай
літаратурнай традыцыі беларускага пісьменства, пачынае вось аджываць нацыянальная культура, дабудоўваць гэты знікнуўшы верхні паверх высокай культуры. А ці можна, вот, калі адкінуць нюансы эканамічныя, гаспадарчыя, расійскую палітыку адносна беларускай культуры ў 19-м, пачатку 20-го стагоддзя назваць акупацыйнай? Ну, у навуковым дыскурсе хіба не. Таму што існуе даволі дакладнае акрэсленне тэрміну, даволі дакладная дэфініцыя тэрміну акупацыя ў міжнародным праве. Напрыклад, польскія гісторыкі ўжываюць тэрмін заборы, а не акупацыя адносна падзелаў Рэчы Рускія сябе Паспалітай. акупантамі не лічылі. А як мы можам эту палітыку ацаніць? Былі элементы акупацыйнай? Мясцовыя эліты, безумоўна, лічылі, например, расійскую ўладу акупацыйнай. Прынамсі, ну, частка мясцовых элітаў. Так? І гэта такое стаўленне, ну, зноў жа, акупанты тэрмін, зноў жа, вельмі спецыфічны. Акупанты – это войскі, якія занялі чужую тэрыторыю, арганізавалі там сваю адміністрацыю. А ўвогуле, скажам, вот, мясцовыя эліты, шляхецкія эліты разглядалі расійскую ўладу як чужую. Увесь час разглядалі як чужую, якая спрабуе тут навязаць вот, свае законы і свае парадкі. Так было да самага канца расійскай імперіі. На працягу 17-18 стагоддзяў у Беларусі перарвалася традыцыя кніжнага пісьменства. Беларускую мову ў кнігадруку замяніла польская. Працягвала жыць размоўная беларуская мова неадукаванага, але шматлікага сялянства. У 19 стагоддзі пад расійскай уладай і насуперак яе палітыцы пачалося адраджэнне, а фактычна стварэнне наноў літаратурнай мовы на падставе жывых сялянскіх гаворак, найперш сярэднебеларускіх. А далей вот у складаным 20 стагоддзі як крызіс беларускай культуры праходзіў? Вайна першая сусветная, якая прынесла страшэнныя трагедыі, як не дзіўна прынесла і шансы дала. Ну, зрэшты, уже пасля рэвалюцыі 1905 года з'яўляюцца некія свабоды, якія дазваляюць вот, узнікнуць таму феномену, які мы называем нашаніўскі перыяд у развіцці беларускай культуры. Падзеі вайны, абвяшчэнне Беларускай Народнай Рэспублікі – гэта шансы, з якіх беларуская інтэлігенцыя спрабуе скарыстаць. 20-е гады – гэта беларусізацыя у БССР. Па сутнасці, упершыню, калі дзяржаўная ўлада падтрымлівае пашырэнне беларускай мовы, падтрымлівае беларускую літаратуру. Ну, мы ведаем, чым гэта ўсё закончылася, але тым не менш, вот, гэты кароткі перыяд быў, тым не менш, вельмі плённы. Нават у міжваеннай польскай дзяржавы 20-е гады гэта час, калі, в прынцыпе, беларускія дзеячы, беларуская інтэлігенцыя магла, ну, адносна свабодна дзейнічаць і ў палітыцы і тварыць таксама і ў культурным жыцці, калі беларуская мова заваёўвае нейкія пазіцыі. У міжваеннай Польшы і ў савецкай Беларусі ці быў крызіс беларускай культуры? Ну, тое, што, зноў жа, адбылося проста знішчэнне беларускай культуры. То есть бурнае развіццё ў 20-е гады і потым знішчальная, брутальная палітыка ўладаў. БССР? БССР фізічна проста знішчаюцца носьбіты культуры. Так? Культура, беларуская мова, напрыклад, заганяецца у жорстка адведзеныя ёй рамкі. Выкладанне літаратуры, мовы, але у жыцці... А ў Польшы міжваеннай? У Польшы міжваеннай таксама у канцы 20-х гадоў, па сутнасці, адначасова гэтыя працэсы былі адначасовыя з тым, што адбывалася ў Савецкім Саюзе, узмацняецца аўтарытарны рэжым, рэпрэсуюцца беларускія арганізацыі, і свабоднае развіццё беларускай культуры абмяжоўваецца дзяржавай. Конечно, не было такіх рэпрэсій, такіх знішчэнняў, як у БССР, непараўнальна, розныя ўсё-такі сістэмы, таталітарызм і аўтарытарызм. Але таксама умовы для развіцця беларускай культуры робяцца вельмі і вельмі неспрыяльнымі. Калі ласка, акцэнтуй моманты, калі яны былі спрыяння беларускай культуры ў 20 стагоддзі. Ну, я уже сказал, беларусізацыя. 21 асабліва пасля 24-го года і до 29-го года. Гэта найбольш актыўная, калі дзяржава фінансуе, падтрымлівае развіццё беларускай культуры.
заходняя Беларусь у Польши. Там держава не падтрымлівала, але прынамсі ва ўмовах адноснай дэмакратыі былі умовы для того, каб больш-менш культура сама могла развиваться, так скарыстаць з тых свабодаў, што існавалі ў дзяржаве. Ну і наступны такі перыяд, это уже быў пасля распаду Савецкага Саюза, другая беларусізацыя, кароткі адрезак часу, па сутнасці вось 91-94 гады, калі ў умовах вострага эканамічнага, палітычнага крызісу, але ўсё ж такі праводзіцца палітыка беларусізацыі, ну і шмат чаго было зроблена. Ну і зноў жа, разгром 30-х гадоў, мы ведаем палітыка русіфікацыя, якая праводзілася ў Савецкім Саюзе, але ўсё ж такі беларускія дзеячы ва ўмовах Савецкага Саюза змагаліся і не давалі загінуць беларускай культуры. Быкаў, Мелеш, Барадулін, Караткевіч тварылі. І я, будучи у вёсцы вясковым хлапчуком, пра першы вершык свой прачытаў на беларускай мове. Мой мілы таварыш, мой лётчык, першую казку «Бураціна» на беларускай мове. То есть, все ж таки, вот в тых усіх умовах Савецкага Саюза, так, беларуская інтэлігенцыя змагалася, і была магчымасць да шэраговага беларуса, для сялянскага дзіцяці ці горадзе ці ў вёсцы пазнаёміцца з беларускай культурай і далучыцца да яе. На працягу ўсяго бурлівага 20-го стагоддзя можна налічыць толькі некалькі гадоў, калі ў Беларусі дзяржава спрыяла і падтрымлівала беларускую мову і культуру. Упершыню ў БССР паміж 1924 і 1929 гадамі палітыка беларусізацыі выклікала магутны ўздым беларускай культуры. Але потым палітыка бальшавікоў рэзка змянілася. Нацыянальная інтэлігенцыя была рэпрэсаваная і знішчаная. На пачатку ўсе былі захоплены вось гэтай вось рамантыкай будавання новай дзяржавы, увогуле новага ладу, чагосьці новага. А потым прыйшло ўсведамленне, што кудысьці не туды рухаецца ўся гэтая новаствораная краіна, але ўжо было даволі позна. Першыя гады незалежнасці Беларусі ад 1990 і да 1995 года чарговы кароткі этап палітыкі беларусізацыі, хай сабе нерашучай і частковай, зноў ажывіў беларускую культуру. Сапраўдным прарывам стала прыняцце 26 студзеня 1990 года закона аб мовах, якім беларуская мова абвяшчалася адзінай дзяржаўнай і вызначалася паэтапнае яе ўвядзенне ва ўсе сферы грамадскага жыцця, найперш адукацыі. Але разам з прэзідэнтам Лукашэнкам прыйшоў новы перыяд рэакцыі, пераследу і русіфікацыі. Адным сказам ці парам сказамі, як развівалася сітуацыя з беларускай культурай пры рэжыме Лукашэнкі? Лукашенко згортвае палітыку беларусізацыі. Крызіс. Ён аб'яўляе пра гэта ў часе выбараў. Выбары 94 года, вот ён гаворыць, што ён не будзе выступаць супраць гвалтоўнага насаджэння беларускай мовы, а гэта, па сутнасці, азначала згортвання палітыкі беларусізацыі. І гэта азначала, што працэс русіфікацыі, працэс заняпаду беларускай мовы будзе працягвацца. І ён працягваецца, таму што дзяржава не прапанавала ніводнай праграмы, ніякіх эфектыўных больш-менш крокаў по падтрымцы і развіцці беларускай мовы. Толькі нейкія такія касметычныя невялікія жэсты ў выглядзе білбордаў беларускіх і гэтак далей. Сістэмнай праграмы ратавання беларускай мовы не было і нема прапанаванага дзяржавай. Гісторыя вучыць. Беларуская культура перажывала ўздым, калі яе падтрымлівала дзяржава, вось як Вялікае княства Літоўскае ў 15-16 стагоддзях. Калі падтрымкі не стала, культура пачала перажываць крызіс. І толькі некаторыя моманты былі ўздыму, і важна вельмі гэта таксама фактар дзяржавы
ў найноўшую гісторыю. Хіба адно з найбольшых злачынстваў Лукашэнкі тым, што ён праводзіць палітыку гвалтоўнай русіфікацыі, пераследуе, дыскрымінуе беларускую культуру. І гэта наша асноўная задача сёння, як Рэспубліку Беларусь зрабіць беларускай дзяржавай і з яе дапамогай зрабіць краіну Беларусь беларускай.